У гэтым музеі наведавальнікі раз пораз чхаюць. Будьце здоровы, пылі паднялі колькі трэба. Чаму? Зверху да нізу стены пакрытыя мукой. Гэта млын. Высачэзны будынак, а вакол невялікія хаткі. На той час, 100 гадоў таму, у Заслаўі вышэй была толькі царква. Вось сюды іх закладвалі 2-3 мяхі, закрываўся ланцуг, і ўся гэтая сістэма пад'ёмная падымаўся аж на трэці паверх. На другім паверсе стаіць унікальнае абсталяванне. Тут рабілі рэдкую ў гэтых краях крупу. Заказчыкі ехалі з усіх навакольных вёсак. Гэта цікавае калясо, сапраўды цікавае вельмі, бо гэта крупадзёрка. І на гэтай крупадзёрцы атрымлівалі пярлоўку. Уладальнік млына ў пачатку мінулага стагоддзя гэта вельмі багаты чалавек. Пры гэтым ён ніколі не падманваў сваіх кліентаў, нават калі была такая магчымасць. Калі затрымалася, наліпла мука на стенкі драўлянага жалабка наша, то абавязкова пастуквалі малаточкам, таму што заўсёды заставалася даволі значная колькасць мукі, а гэта ўжо недастача была б у гаспадара. Дзіўна! Тут малолі муку амаль цэлае стагоддзе, таму і стены млына да гэтага часу ў муцэ. Той, хто яго пабудаваў, відаць, недрэнна ведаў сваю справу, раз захаваўся млын у такім добрым стане. Кажуць, ён апошні з 300, што былі на Беларусі.